Вітаю вас на коле агляду. У гэтым відэа я распавяду вам пра дзесятку самых крутых метал-гуртоў гісторыі. Я выбіраў гэтыя гурты, улічваючы галоўным чынам іх уплыў на метал-музыку, але таксама і свае асабістыя густы. Давайте пачнем. 10-е месца. Пантера. Гэты гурт паходзіць з краю кантры-музыкі і бензапілкі, Техаса. Яны былі адным з першых метал-гуртоў гэтага штата, што яны самі падкрэслівалі. Напрыклад, у назве іх дэбютнага альбома Cowboys from Hell. Ну, не зусім дэбютны, на жаль. У 80-х Пантэра выконвала глэм-метал. Аднак у 90-х, калі практычна ўсе салідныя метал-гурты скатваліся ў папсу, Пантэра здзейсніла абсалютна супрацьлеглае. Яны змянілі сваё гучанне на значна больш цяжкое. Прычым яны не проста перайшлі ў трэш, але яшчэ і стварылі новы паджанр – грув-метал. Пантэра стала адным з флагманаў цяжкой музыкі 90-х. Гітарыст Даймбах Даррелл стварыў свой абсалютна унікальны стыль ігры і гучання. Вакаліст Філ Ансельма вылучаўся вялікай разнастайнасцю вакала, ад хардкоравых крыкаў да меладычных высокіх спеваў. Драмер Вінні Пол граў настолькі моцна і энергічна, што я здзіўляюся, як ён там усе свае барабаны не пераламаў. На жаль, гурт распаўся ў 2003, а 2004 годзе, пасля забойства Даррелла, былі забітыя ўсе надзеі на ўз'яднанне. 9-е месца. Death. Перамясцімся крыху на ўсход, у штат Фларыда, бо менавіта там быў заснаваны легендарны гурт Death. Адной толькі свае назвы яны адразу забіваюць усіх хейтараў. Аднак акрамя назвы гурт Death мае свае перавагі. Ён быў створаны гітарыстам і вакалістам Чакам Шульдзенерам і з'яўляўся практычна яго соло-праектам, таму што менавіта Шульдзенер пісаў большую частку музыкі і тэкстаў, а таксама пастаянна змяняў саставы. Death лічыцца адным з заснавальнікаў дэт-метала. Іх раннія альбомы – гэта, па сутнасці, і ёсць эталон сырога, мяснога і брутальнага дэт-метала. Аднак у 90-х яны замест того, каб скатвацца ў папсу, наадварот, пачалі пісаць больш тэхнічную і прагрэсіўную музыку. Выдатныя гітарныя соло, басавыя партыі, тэксты пра розныя сацыяльныя праблемы замест крывавых замесаў ранніх альбомаў сталі характэрнымі рысамі гурта. І асабіста мне больш за ўсё падабаецца менавіта гэты альбом. Акрамя Шульдзенера ў гурце гралі такія выдатныя гітарысты, як Энді Ларок і Пол Месвідал, басіст Стив Ді Джорджа, драмер Рычард Крысці. На жаль, гурт распаўся пасля смерці Чака Шульдзенера ў 2001. 8-е месца. Slayer. Трэш-метал гурт Slayer – адны са стваральнікаў экстрэмальнага металу. Гурт быў створаны ў ранніх 80-х як частка каліфарнійскай трэш-метал сцэны, але ён вылучаўся з яе больш жорсткім гучаннем і скандальнымі тэкстамі песень. Гвалт, смерць, вайна і сатанізм. Іх самым вядомым альбомам з'яўляецца Raining Blood 86-го года, які стаў пачаткам усім экстрэмальным паджанрам метала. На ім ёсць і жорсткія антырэлігійныя тэксты, і хуткія гітарныя рыфы з трэмала, і мясныя сола, і, вядома ж, наватарскі стыль ударна. Дэйв Ламбарда лічыцца хросным бацькам двайной бас-бочкі, бо менавіта ён увёў яе ўжыванне ў метал-музыку. У 90-х у Slayer былі эксперыменты з папулярным нью-металам, але ў цэлым яны заставаліся вельмі цяжкімі і агрэсіўнымі. Наогул, я лічу Slayer самым цяжкім гуртом у гісторыі.
Так, як бы нізка не гроўлілі вашыя дэдкоршыкі, але ўзроўню ненавісці і агрэсіі Slayer яны ніколі не дасягнуць. Адзін з заснавальнікаў, гітарыст Джеф Ханеман, памёр у 2013, што не вельмі добра адбілася на музыцы гурта. Аднак яны яшчэ могуць сябе праявіць. 7-е месца. Motorhead. Цяпер мы адправімся на радзіму металу, Брытанію. Менавіта тут, у 1975 годзе, уже даволі вопытны басіст Йен Кілмістер, больш вядомы як Лемі, стварыў сапраўды легендарны гурт Motorhead, які стаў адным з лідараў так званай новай хвалі брытанскага хэві-металу. Яны спалучылі цяжкое гучанне хэві-метала, імправізаванае пентатанічнае соло блюза і рок-н-рола, і энергетыку панк-рока. Motorhead таксама сталі адным з першых гуртоў, якія пачалі граць хуткі метал, стварыўшы падмурак для такіх жанраў, як спід і трэш. Хаця сам Лемі заўсёды адмаўляўся ад усіх гэтых паджанраў і перад кожным канцэртам казаў, што яны граюць рок-н-рол. Motorhead стаў адным з першых метал-трыа, і гэта стало магчыма ў асноўным дзякуючы Лемі, які граў на сваёй бас-гітары з перагрузам, выконваючы па сутнасці функцыі рытм-гітары. Насамрэч, мне дасюль не звыкло казаць пра яго ў мінулым часе. Лемі памёр у канцы 2015 года, і з яго смерцю распаўся гурт. Мне застаецца толькі цешыцца тым, што я паспеў пабачыць яго жывую ў Мінску 2 гады таму. 6-е месца. Dream Theater. Вы фанат простых песень даўжынёю 3 хвіліны, у якіх няма нічога лішняга, і якія вы запомніце і будзеце напяваць адразу ж пасля праслухоўвання? Тады вы, хутчэй за ўсё, узненавідзіце Dream Theater. Яны лічацца адным з заснавальнікаў прагрэсіў метала, сумесі класічнага прагрэсіўнага рока, кшталту, напрыклад, гурта Yes, і хэві-метала, як можна здагадацца па назве. І адметнай рысай Dream Theater з'яўляюцца сапраўды складаныя песні. Па-першае, яны вельмі доўгія. Самая іх доўгая песня складае 42 хвіліны. Па-другое, нават кожны асобна ўзяты рыф вельмі складаны, бо яны вельмі часта напісаны ў розных абсалютна незразумелых музычных памерах. Паслухайце The Dance of Eternity. Проста паслухайце The Dance of Eternity. Часам гэтая песня яшчэ і аб'яднаная ў адну агульную канцэпцыю, як у выпадку з альбомам Metropolis Part 2. Таксама яны перапоўнены рознымі адсылкамі і пасхалкамі, шукаць якія даволі цікавы занятак. Ну і нарэшце музычнае выкананне. Джон Маянг заняў 8-е месца ў нашым топе басістаў, Джон Петруччы першае ў топе гітарыстаў, Майк Партной, які, на жаль, пакінуў гурт, абавязкова патрапіць у топ ударнікаў, калі ён будзе на нашым канале. Ну і які ж топ-клавішнікаў без Джордана Рудаса. Таму Dream Theater, на мою думку, з'яўляецца адным з самых віртуозных гуртоў не толькі ў метале, але і ва ўсёй рок-музыцы. 5-е месца. Judas Priest. На 5-м месцы у нас сапраўдныя ветэраны хэві-металу. Judas Priest былі створаныя аж у 1969 годзе, аднак разыграліся яны толькі ў сярэдзіне другой палове 70-х. Гэта былі гады росквіту панка і заняпаду хэві-метала. Аднак Priest са шматлікімі фінансавымі цяжкасцямі здолелі запісаць свае альбомы, якія ўяўлялі сабе метал са значнымі ўплывамі блюза і прагрэсіва. У 80-х Judas Priest выдатна ўліліся ў новую хвалю брытанскага хэві-метала. Адной з самых адметных рысаў гучання з'яўляецца вакал Роба Хелфорда, дыяпазон якога складае, не ведаю, мабыць, каля 80 октаў.
неяк звязана з яго арыентацыяй, хто ведае. Ён жа і прыдумаў хэві-метал імідж, характэрны для большасці метал-гуртоў 80-х. Ланцугі, шыпы, скураныя курткі. Ён узяў гэта ўсё з гейскіх секс-шопаў, аднак яны сталі такой неад'емнай часткай класічнага метал-іміджу, што ніхто пра гэта і не ўзгадвае. Гітарысты Judas Priest Глен Циптон і Кейкей Даўнінг таксама вартыя ўвагі, як першы і адзін з лепшых у метале гітарны дуэт. Гурт і скатваўся ў глэм у другой палове 80-х. Зараз яны вярнуліся ў сваё старое русло і, нягледзячы на ўзрост, працягваюць выпускаць някепскія альбомы. Месцы 4 і 3. Megadeth і Metallica. Вось так вось. Прадстаўляю вашай увазе самае вялікае махлярства ў топах колааглядаў. Я думаю, ніхто не паспрачаецца, што гэта два самых уплывовых гурта ў гісторыі трэш-металу. Дэйв Мастейн пасля выгнання з Metallica заснаваў не менш круты гурт Megadeth. І абодва гурты стварылі адны з лепшых альбомаў у гісторыі метала. Ride the Lightning, Peace Sells But Who's Buying, Master of Puppets, Rust in Peace. Усё сапраўдныя музычныя шэдэўры. Далей абодва гурта скаціліся ў папсу, а ў 2000-х рэабілітаваліся. Падрабязнасці пра кожны з гуртоў вы можаце знайсці ў нашым відэа Metallica супраць Megadeth. Гурты, а дакладней фанаты гуртоў, працягваюць свяшчэнныя войны паміж сабой па сённяшні дзень. А я, як адзін з нешматлікіх аматараў і Metallica, і Megadeth, вырашу не ставіць у гэтым відэа нікога з іх вышэй за другога. Вы ўжо самі вырашайце, хто з іх на 3-м, а хто на 4-м месцы. А наогул і Metallica, і Megadeth вельмі ўплывовыя і працягваюць быць актуальнымі і сёння. Апошні альбом Megadeth мне, напрыклад, вельмі спадабаўся. А апошні альбом Metallica быў 8 год таму... ладно, не будзем об этом. Другое месца. Black Sabbath. Другім месца ў нас тыя, хто ўсю гэтую кашу і заварыў. Заснавальнікі металу ўласнай персонай Black Sabbath. Менавіта яны з мрочным рыфам са сваёй аднайменнай песні пачалі тое, з чаго потым і выцягнуць усе астатнія гурты гэтага топа. Думаю, мне не трэба казаць пра легендарныя і наватарскія рыфы Тоні Айоми, моцныя басовыя партыі Гізера Батлера, ні з чым не параўнальны голас Озі Осборна і неверагодныя трам-партыі Біла Ворда. Не трэба, бо вы і так аб гэтым усім выдатна ведаеце. Калі не, то можаце паглядзець першае ж відэа на нашым канале. Вам могуць падабацца альбомы з Озі, могуць альбомы з Діа. А могуць і ты і іншы. У любым выпадку вы не зможаце адмовіць уплыў Black Sabbath на ўсю музыку. Это ж трэба пастарацца, каб патрапіць у беларускі падручнік гісторыі. Аднак яны там ёсць, паверце мне. Дарэчы, ужо пачаўся іх развітальны тур ЗМ. І ў адрозненне ад іншых псеўдаразвітальных туроў, ён сапраўды можа стаць апошнім. Таму заклікаю усіх ехаць у Маскву, Рыгу ці Кракаў. У Мінск яны, вядома, вырашылі не ехаць. І паглядзець на гэты легендарны гурт у апошні раз. Вы, напэўна, здзіўленыя, што яны не першыя ў гэтым топе. Аднак ёсць усё ж адзін гурт, які, на маю думку, круцей. Вы, хутчэй за ўсё, ўжо здагадаліся, хто гэта, але ў нас ёсць яшчэ ганаровыя згадкі. Manowar. Mayhem. Helloween. Каркас.
Symphony X. The prophet cries, vast battalions rage on in the sky, mounting from the north, the bringer of war. Первое место. Nickelback. Funky little monkey, she's a twisted trickster. Everybody wants to be the sisters, Mr. Coca-Cola. No! God, please, no! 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 Ладно. Блин, хотел поставить их на первое место, однако со Стивом Кареллом же не поспрашаешься. Блин, хто ж тут у нас еще? Первое место. Iron Maiden. А на первом месте у нас флагман новой хвалі британского хэві-метала. У пачатку 80-х адбылося сапраўднае адраджэнне метал-музыкі пасля прыгнёту панка, аб чым я кажу, напэўна, у кожным сваім відэа. Забыўся вось у глядзе на трансформеры сказаць. Шкада. Дык вось, да гэтага адраджэння мае непасрэднае дачыненне гурт Iron Maiden. Так, у іх былі і проста энергічныя песні з уплывам панка, аднак яшчэ на першым альбоме Iron Maiden здзівілі ўсіх сапраўды складанай кампазіцыяй Phantom of the Opera. І ў гэтым накірунку гурт і працягнуў рухацца. Басіст Стив Харрис і гітарысты Дэйв Мюррэй і Адрыан Сміт стваралі сапраўды цікавыя і складаныя песні, а пасля прыходу вакаліста Бруса Дікінсона іх гучанне стала яшчэ больш адметным. Яны аказалі велізарнейшы ўплыў амаль на ўсе паджанры метала, аднак яны і не збіраюцца ісці на адпачынак. Iron Maiden – адзін з нешматлікіх старых метал-гуртоў, які працягвае рэгулярна выпускаць выдатныя метал-альбомы і па сёння. Яны ўсе яшчэ працягваюць развівацца і ствараць сапраўды нешта новае, хаця прайшло ўжо больш за 30 год. Па ўсім гэтым прычынам, я думаю, ніхто не будзе супраць іх першага месца. Што ж, гэта было кола аглядаў. Пішыце ў каментарах, хто з металістаў вам падабаецца больш за ўсё. Дзякуй за прагляд і да пабачэння!